Праваабаронцу Леаніда Судаленку прыгаварылі да 5 гадоў пазбаўлення волі завочна. Справу разглядаў гэтак званы суддзя Александр Сотнікаў. Яна датычыла нібыта спрыяння экстрэмісцкай дзейнасці. Аб'ектыў на Белсаце. Віталь Бабін з вамі цягам наступных 20 хвілінаў. Вітаю, і мы пачынаем. Ліцэю БДУ прысвоілі імя пачынальніка чырвонага тэрору Фелікса Дзяржынскага. Калгаснікі, якія ненавідзяць прынцыпе выпускнікоў ліцэя БДУ. Вось гэтых людзей як сацыяльны клас. І вырашылі падгадзіць максімальна такім вось чынам. Лукашенко і Пуцін пагражаюць захаду ядравай зброі, але ці ёсць яна ў Беларусі ўвогуле? Калі столькі словаў гаворыцца, то адсутнасць зброі дзейнічае як ее наяўнасць. Еўра-2024 дзяржаўны тэлеканал СТВ пастанавіў не паказваць матчу Украіна-Румынія. Спорт па-за палітыкай. Гэта сіметрычны адказ зусім не Украіне, а Румыніі, таму што Румынія дастаткова востра выказалася пра тое, што беларускі ўрад падтрымлівае расійскі. Ліцэй БДУ займеў патрона, цяпер ён носіць імя заснавальніка ЧК Фелікса Дзяржынскага. Яшчэ раней на ўваходзе ва ўстанову усталявалі памятную табліцу ў гонар Александра Лукашэнкі. Як савецкі таталітарызм вяртаецца разам з новым культам асобы правадыра, распавядзе Вітаў Ціўчык. Адгрымеў выпускны, скончыўся вальс у двары безыменнага ліцэю БДУ. Ад сёння гэта ліцэй БДУ імя Фелікса Дзяржынскага. Это адкрытая помста, звязаная з тым, што ва ўладзе сёння ў сілавых структурах паўсюль, я так вобразна зараз скажу, калгаснікі. Калгаснікі, якія ненавідзяць прынцыпе выпускнікоў ліцэя БДУ. Перайменаванне ў гонар савецкага ката прэзентавалі як просьбу калектыву установы. Можна параўнаць да прынцыповага плюўка ў твар грамадству, у твар годным беларусам. Тое, што выкладчыкаў змушалі да падпісання зварота перайменаванні, можна таксама прыраўняць да сістэматычнага гвалту і парушэння правоў чалавека. Выбар Дзяржынскага ў якасці патрона невыпадковы. Стваральнік надзвычайнай камісіі, якая пасля шэрагу перайменаванняў у ГПУ, НКВД пераўтварылася ў КДБ. Арганізацыю, адказную за зверскія катаванні і забойствы мільёнаў людзей, у тым ліку сотняў тысячаў у Беларусі. Фелікс Дзяржынскі гэта аблічча савецкай сістэмы, імперыі зла, якая будавалася на крыві, а менавіта палітычнай рэпрэсіі ў адносінах да палітычных праціўнікаў савецкай улады. У 2020 годзе настаўнікі і вучні ліцэю БДУ актыўна супраціўляліся беззаконню. Яшчэ перад прэзідэнцкімі выбарамі амаль 1200 выпускнікоў падпісалі адкрыты зварот супраць палітычных рэпрэсіяў. Пасля 2020-го з установы пазвальнялі выкладчыкаў, а новая дырэктарка Тацяна Мамчыц наладзіла шчыльную супрацу з чэкістамі. Вучняў вазілі на палігон, а ў канцы траўня ў ліцэй БДУ прыехаў намеснік старшыні КДБ Сяргей Гладышаў. На ўваходзе ў будынак павесілі табліцу ў гонар Лукашэнкі і яшчэ адну на камень каля бярозак. Беларуская моладзь вельмі крытычная. Але я думаю, што на нас, як бацьках, зараз ляжыць велізарная адказнасць за тыя адукацыйныя выбары, якія мы робім для нашых дзяцей. Мы павінны больш ангажавацца ў тое, што, дзе і як вывучаюць нашыя дзеці. На думку палітолага Паўла Усава, перайменаванне ліцэю БДУ ставіць навучэнцаў і выкладчыкаў перад выбарам. Або сысці, або застацца, апраўдваючыся высокімі матывамі пра адукацыю. Але ёсць і менш рэзкія меркаванні. Калі ёсць магчымасць сёння забраць заяву і перайсці без страты адукацыю ў нейкую іншую установу, безумоўна, на месцы бацькі я гэтага зрабіў бы. Калі такой магчымасці няма, то, на мою думку, трэба заставацца тое самае з выкладчыкамі. Калі ёсць магчымасць працаваць у іншым месцы, працаваць з таленавітымі школьнікамі,
вучыць іх таму, што трэба, то, канешне, трэба сыходзіць. Разам з тым, эксперты згаджаюцца, што рэжым прымушае людзей ісці на кампраміс з уласным сумленнем і свядома прыніжае беларусаў. Вітал Сіўчык, Белсат. Польскія памежнікі ў пункце пропуску Кузніца выявілі 4 чалавек, якія спрабавалі нелегальна трапіць у Польшу з Беларусі. Грамадзяне Алжыру закапаліся ў груз з керамзітам у паўвагоне грузавога цягніка. У аднаго з затрыманых дзейная 10-гадовая забарона на ўезд у Еўразвяз. Ён быў пад судом у Бельгіі і Нідерландах за крадзяжы, рабаванне і пагрозы. Паводле сацыялагічнага апытання, якое правяла міжнародная даследчая кампанія «Іпсос», у Польшы амаль 70% рэспандэнтаў выказваліся за тое, каб не ўпускаць нелегальных мігрантаў у краіну. Тых жа, каму ўдалося прарвацца, прапаноўваюць вяртаць на беларускі бок. Амаль палова апытаных падтрымала ініцыятыву польскага ўраду пра вяртанне буфернай зоны на мяжы з Беларуссю. Зона даўжынёй каля 60 кіламетраў і шыранёй ад 200 метраў да некалькіх кіламетраў пачала дзеяць на мінулым тыдні. Цягам 3 мінулых дзён памежная ахова зафіксавала 430 спробаў нелегальнага перасячэння мяжы з боку Беларусі. Паводле федэральнай паліцыі Нямецчыны колькасць мігрантаў, якія карыстаюцца так званым беларускім маршрутам, зноў расце. За 5 месяцаў гэтага года зарэгістравалі 2215 несанкцыянаваных уездаў у Нямецчыну на межах з Польшай і Чэхіяй. Колькасць ядравых боезарадаў, гатовых да прымянення, расце. Пра гэта гаворыцца ў справаздачы Стокгольмскага міжнароднага інстытуту даследавання праблемаў міру. З дамоўленасці Пуціна і Лукашэнкі Беларусь таксама уцягнутая ў ядравую гульню. Як гэта адбіваецца на бяспецы краіны, Кацярына Гарадзеева. Так званы гадзіннік суднага дня паказвае чалавецтва на мяжы ядравага катаклізму. За ўсю гісторыю праекту стрэлкі ніколі не былі настолькі блізкія да поўначы. Цяпер да яе 90 секундаў. Нават у часе халоднай вайны найгоршы паказальнік складаў 3 хвіліны. Как только в Беларуси появилось ядерное оружие, все крылья опустили. И соседи ошалевшие наши, и другие. Хотя, не дай бог, не только мне, но и новому поколению политиков думать о применении этого ядерного оружия. Пакуль Лукашенко бравіруе наяўнасцю ў Беларусі расійскай ядравай зброі, Захад пераводзіць у баявую гатовасць сваю. Пра гэта паведаміў Стокгольмскі міжнародны інстытут даследаванняў праблемаў міру. Паводле справаздачы, у ЗША дасталі запаснікаў больш за 1700 боегаловак, больш за 100 у Вялікай Брытаніі і 280 у Францыі. Гэта звязана з апошнімі заявамі Владзіміра Пуціна, якія дэманструюць, што Расія дзее так, як яна лічыць патрэбным, каб адпаведным чынам уплываць на сітуацыю. Статус вымагае ад НАТО пэўных дзеянняў і больш рашучых і больш эфектыўных. Іншыя краіны, удзельніцы альянсу, прапануюць свае тэрыторыі для размяшчэння новых стратэгічных ядравых аб'ектаў НАТО. У красавіку сёлета з адпаведнай прапановай выступіў прэзідэнт Польшы. Одна справа, умоўно кажучы, там в Нямецчыне ці Бельгіі завесці больш ядерных бомб. Ну, там они и так есть. И бомбой больше, бомбой меньше, там ці на 10, ці на 20 больше. По сутности это не меняет ситуацию. А вот бомбы в Польше меняет. Ну, это значно ближе до Беларуси. Паводле Лукашэнкі, у 2022 годзе на тэрыторыю Беларусі прывезлі расійскія ракетныя комплексы «Іскандер», С-400 ды ядравыя боегалоўкі да іх. Маўляў, такі крок гарантуе бяспеку і цэласць нашых межаў. Гэта і страхавы поліс для Лукашэнкі з аднаго боку, а з другого боку гэта вышэйшая рызыка таго, што калі Путін вырашыць ударыць па Украіне ці па НАТО тактычнай ядравай зброі, то адказ НАТО прилетіць не па Расіі, альбо не па расійскім флоце, а па тэрыторыі Беларусі. Таму што гэта будзе бяспечны варыянт для НАТО.
Такія ўдары могуць адбыцца па беларускіх аэрадромах, на якіх размяшчаюцца знішчальнікі Су-25. Сёння самалёты, здольныя пераносіць тактычныя ядравыя бомбы, базуюцца ў Мачулішчах, Асіповічах і Лідзе. Расце напружанасць і праз нядаўнія заявы кіраўніка генеральнага штабу Паўла Муравейкі. Маўляў, у выпадку пагрозы беларуская армія гатовая скарыстацца расійскай ядравай зброяй. Муравейку трэба паказаць, што вось ён цяпер новы начальнік генштаба, ён абароніць Беларусь, ён абароніць Лукашэнку, але для Беларусі вось такія заявы ваяўнічай Муравейкі аб тым, што яны гатовыя выкарыстоўваць ядровую зброю, не вельмі небяспечныя. Калі ён такі загад аддасць, то ад Беларусі можа не астацца нічога, проста. Нягледзячы на словы Лукашэнкі, пераканаўчых доказаў наяўнасці ядравай зброі ў Беларусі няма. Пра гэта таксама сказана ў справаздачы. Але нават у такім выпадку бравада беларускіх вайскоўцаў ставіць пад пагрозу бяспеку нашай краіны. Кацярына Гардзеева, Белсат. Прэзідэнты, прэм'ер-міністры, лідары дыпламатычных ведомстваў 90 краінаў свету ў швейцарскім Бюргенштоку адбыўся саміт міру, які сабраў прадстаўнічы склад удзельнікаў. Пра што на ім дамовіліся, ды ці дапаможа ён спыніць агрэсію Расіі, з працягам тэмы Ян Федарович. Прадстаўнікі 80 краінаў з 90, якія ўзялі ўдзел у швейцарскім саміце міру для Украіны, падпісалі яго выніковае камюніке. У ім дэкларуецца суверэнітэт Украіны ў яе афіцыйна прызнаных межах. Нягледзячы на розныя пункты гледжання, нам удалося ўзгадніць агульнае бачанне тут, у Бюргенштоку. Гэтым мы пасылаем ясны сігнал народу Украіны і ўсім, хто наўпрост пацярпеў ад наступстваў вайны. Значная частка міжнароднай супольнасці жадае прынесці змены. Я спадзяюся, што мы зможам дасягнуць вынікаў як мага хутчэй, і менавіта гэтыя і іншыя падобныя практычныя крокі для аднаўлення бяспекі і міру дакажуць усім у свеце, што статут ААН можа быць адноўлены да поўнай эфектыўнасці. Усе прынцыпы і прапановы статуту ААН. Слава Украіне! Пункты камюніке скіраваныя да Расіі. Гэта патрабаванне аб спыненні ядравага шантажу з боку Масквы і перадача Запорожскай АЭС пад кантроль Кіева, вяртанне дадому палонных вайскоўцаў і дэпартаваных дзяцей, гарантыя харчовай бяспекі праз разблакаванне ўкраінскіх партоў, у тым ліку на Азоўскім моры. Хтось хотів би розпочати якийсь мирний переговорний процес. Калі б хтосьці хацеў распачаць мірны перамоўны працэс, то ад гэтых ідэяў цалкам можна было б адштурхоўвацца. Але мне асабіста зразумела, што Расія гэта ўсё цалкам адкіне. Такім чынам, гэта ідэалагема, што літаральна заўтра можна дамовіцца з Расіяй, спыніць агонь, неяк усё замарозіць, яна фактычна зруйнаваная або будзе зруйнаваная літаральна гэтымі днямі, калі мы атрымаем афіцыйны адказ Расіі. Адметна, што сярод падпісантаў дэкларацыі тыя еўрапейскія краіны, якія звычайна ўспрымаюцца як сімпатызанты Пуціна: Вугоршчына, Сербія, Словаччына, а ў дадатак Турцыя. Вони, очевидно, все ж таки вважають. Яны відавочна лічаць, што памяркоўная салідарнасць з іншымі дзяржавамі НАТО для іх больш выгадная. Дзякуючы таму, што камюніке дастаткова памяркоўны ў сваіх фармулёўках, гэта дазволіла сабраць максімальна шырокае магчымае падтрыманне. Але ўсё роўна гэтая мяжа паміж тымі, хто за і хто супраць, яна захоўваецца. Зрэшты, былі і тыя, хто дакументу не зацвердзіў, напрыклад, Бразілія, Індыя, Мексіка, Саудаўская Аравія і Паўднёва-Афрыканская Рэспубліка. Нягледзячы на тое, што было прапанавана некалькі мірных ініцыятываў, здаецца, ні адна з іх не атрымала ўсеагульнага міжнароднага падтрымання, неабходнага для дасягнення поспеху. Наадварот, мы назіраем эскалацыю і большае размяшчэнне зброі да вайсковай тэхнікі коштам пакутаў мірнага насельніцтва, асабліва жанчын і дзяцей. Да таго ж на палях саміту не было прадстаўнікоў Кітаю ды Расіі. Апошніх не запрасілі адмыслова. Кітайцы ж адмовіліся самі. Яны спаслаліся на розніцу паміж парадкам дня канферэнцыі і пазіцыяй афіцыйнага Пекіну. Раней Кітай прапаноўваў свой варыянт мірнага пагаднення паміж Украінай і Расіяй. Вважаю, що Китай міг би нам допомогти. Я лічу, што Кітай мог бы нам дапамагчы, і таму я хацеў бы, каб прапановы з кітайскага боку былі ў рамках нашага дыялогу. Я не магу ўспрымаць прапановаў праз медыі, разумееце? Гэта няправільна. Мы размаўляем аб спыненні вайны, ёсць тысячы ахвяраў, заваяваныя тэрыторыі, спаленыя дамы. Наперадзе працоўныя сустрэчы і рыхтаванне плану дзеянняў, які можа зрабіцца перадумоваю да другога саміту міру. Дзе менавіта і калі ён пройдзе, пакуль невядома. Зрэшты, гэтым разам не выключанае запрашэнне для Расіі.
Ян Федорович, Белсат. У Беларусі працягваецца знішчэнне недзяржаўнай адукацыі. 30 жніўня закрываецца адна з найстарэйшых прыватных вышэйшых навучальных устаноў краіны БІП, універсітэт права і сацыяльна-інфармацыйных тэхналогіяў. Пра гэта распавёў студэнт і пацвердзіла адміністрацыя універсітэту, піша выданне «Зеркало». Студэнты ў прыватнай юрыдычнай навучальнай установы абяцаюць цэнтралізавана перавесці ў іншыя універсітэты Менску. Афіцыйнай абвесткі аб закрыцці на сайце універсітэту няма. У рэктараце рэкамендуюць пачакаць, пакуль з'явіцца афіцыйная інфармацыя і стануць вядомыя ўсе навучальныя установы, куды будуць пераводзіць студэнтаў. БІП – адна з найстарэйшых прыватных навучальных установаў Беларусі. Універсітэт адкрыў свае дзверы у 90-м годзе. Навуковец і прадпрымальнік Сцяпан Сокал быў заснавальнікам, і ён жа быў рэктарам ВНУ да сваёй смерці ў 2020 годзе. На сайце БІП гаворыцца, што за 30 гадоў працы універсітэт выпусціў больш за 30 тысяч спецыялістаў, юрыстаў, эканамістаў, бухгалтараў, юрыстаў-міжнароднікаў і іншых. Некаторыя з іх займаюць высокія дзяржаўныя пасады, паведамляе БІП. Свята футболу працягваецца. За першыя 3 дні Еўра-2024 ўжо адзначыўся немалой колькасцю рэкордаў. Сёння на чэмпіянаце Еўропы гуляюць чарговыя 3 матчы, аднак першы з іх – Румынія, Украіна. Беларускі глядач, нягледзячы на наяўнасць правоў на трансляцыю, гэтак і не пабачыў. Чаму на дзяржаўным тэлебачанні праігнаравалі матч з удзелам нашых суседзяў, разбіраўся Андрэй Сульжыц. Сваёй зборнай на топ-турніры традыцыйна няма, таму беларускі глядач нярэдка суперажывае краінам-суседкам. Аднак матчу Румынія-Украіна на дзяржаўным тэлебачанні так і не паказалі. Вось так выглядаў расклад сённяшніх матчаў на сайце УЕФА, а вось так у эфіры СТВ. Сустрэчу Румынія-Украіна праігнаравалі і ў тэлеанонсе. Завтра нас ждет 2 интереснейших матча. Не было матчу і ў праграме перадачаў. Замест футболу расійскі серыял ды выданне навінаў. Чаму сустрэчы румынаў і украінцаў так і не паказалі? Румынія адмовіла ў візах дэлегатам не толькі ад Расіі, але і ад Беларусі на паседжанне парламенцкай асамблеі АБСЕ, якое будзе адбывацца ў Румыніі з 29 чэрвеня па 3 ліпеня. Магчыма, гэта сіметрычны адказ зусім не ўкраіне, а Румыніі. Паводле медыяэксперткі з гледзяшча прапаганды гэты матч мела сэнс паказаць. Былі чуткі пра тое, што некаторыя румыны, у якіх мазгі прапаласханыя расійскай прапагандай, збіраліся пранесці на матч з Украінай расійскія флагі. І з гэтага пункту гледжання, калі толькі казаць пра месседж, пра пераказ, то вось сказаць, што глядзіце, вось румыны пранеслі флагі Расіі, там іх прыбіраюць і так далей, гэта было б на карысць прапагандзе. Украіна гуляе на еўра на фоне вайны. Паводле трэнера за зборнай уважліва сочаць і на фронце. Салдаты просяць футбольную каманду паказаць дух Украіны. Вайна працягваецца, і гэта яшчэ больш матывуе гульцоў, бо я ведаю ўсіх гульцоў і асабіста атрымліваю шмат паведамленняў ад нашых байцоў, ад нашых салдатаў, ад нашых сяброў, якія цяпер змагаюцца за Украіну. Я ўпэўнены, што яны вельмі ганарацца намі, а мы вельмі ганарымся імі. Ёсць на чэмпіянаце Еўропы і умоўна свае людзі. Былы гулец барысаўскага БАТЭ, абаронца зборнай Сербіі Філіп Младенович увайшоў у тройку найлепшых гульцоў у матчы з Англіяй. Это делает честь Младеновичу, он вышел и очень здорово выглядел, поэтому я не думаю, что в чемпионате Беларуси есть такого уровня сейчас футболист. Еўра-2024 ад пачатку багаты на рэкорды. Зборная Албаніі забіла італьянцам самы хуткі гол у гісторыі на 23-й секундзе. Коуч нямецчыны Юльян Нагельсман ва ўзросце 36 гадоў зрабіўся самым маладым трэнерам. А іспанец Лямін Ямаль не толькі самым маладым футбалістам, але і аўтарам выніковага дзеяння. 16-гадовы юнак аддаў галявую перадачу ў матчы з Хорватыяй. Академия Барселоны дает очень многое. Я не конкретно про Ямаля, а вообще в целом по испанскому футболу. Ну, посмотрим. Это очередной талант, которому прочит будущее там Месси или еще кого-то. Своеасаблівы рэкорд поставила грузинская компания доставки, что отправила курьера с Тбилиси у Дюссельдорф на мопеде. Он проехал 4000 километров за 12 дзён. Па прыбыцці на трэнаванне зборнай Грузіі кур'ер дастаў з тэрмасумкі нацыянальны сцяг, чым вельмі пацешыў каманду. Андрэй Сульжыц, Белсат.
Яшчэ одна інфармацыя. Некаторыя выказванні Лукашэнкі сталі мемамі, іншыя прывялі да міжнародных палітычных скандалаў, за якія даводзілася апраўдвацца высокім чыноўнікам. Цяпер іх прапаноўваюць цытаваць. Рагачоўскае раённае аддзяленне пралукашэнкаўскай партыі «Беларусь» запрашае паўдзельнічаць у, цытата, «чэлленджы». Пра акцыю паведамляе тэлеграм-канал «Новасці Рагачова». Цытата, «Чэллендж. Мудрасць. Сіла». Досвед прысвечаны 30годдзю Інстытуту прэзідэнцтва ў Рэспубліцы Беларусь. Гаворыцца ў паведамленні. Удзельнікам прапаноўваюць абраць і раздрукаваць цытату Лукашэнкі. Фотаздымак сябе з раздрукаванай цытатай трэба размясціць у сацыяльных сетках, пазначыўшы яго гэштэгамі «Сіла Лукашэнка», «Мудрасць Лукашэнка» ды шэрагам іншых. Пакуль падобным чынам адзначаных паведамленняў у соцсетках няма. Сама партыя «Белая Русь» цытаты з Лукашэнкі ў сваім тэлеграм-канале публікуе рэгулярна. Арына Сабаленка не паедзе на Алімпіяду ў Парыжы. Тэнісістка патлумачыла гэта перагружаным календаром і складанаю зменай пакрыццяў. Гэтую навіною завяршаем выданне «Аб'ектыву», пасля чаго вашай увазе Белсат-Зум з маім калегам Сергеем Падсасоным, які шукаў адказу на пытанне, чым дэмакратычныя сілы могуць адказаць на канфіскацыю маёмасці лукашэнкаўскімі ўладамі. Да пабачэння ў наступных эфірах.